У 3 выпадках з 5 вінаватымі з'яўляюцца вадзіцелі матацыклаў. Адзін з іх знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Інспектары ДПС правяраюць наяўнасць пасведчанняў адпаведнай катэгорыі, выкарыстання ахоўнай экіпіроўкі і тэхнічны стан транспартных сродкаў. Пад асаблівым кантролем захаванне хуткаснага абмежавання і правілаў манеўравання. У нас регулярно на территории Гомеля, Гомельского района задействованы, работают это мотопатрули, ну и также личный состав нацелен на выявление нарушений со стороны водителей мототранспорта. Дополнительно, чтобы все понимали, мотоциклисты, у нас есть еще в помощи, это камеры наружного наблюдения, по которым тоже ежедневно и в онлайн, и в записи отслеживаем нарушения. Штрафы предусмотрены за управлением состояния опьянения, это 200 базовых, все знают, и 5 лет лишения права управления. За управление, не имея права управления, первый раз до 20 базовых и повторно уже вплоть до административного ареста. За 2 дні профілактычнага мерапрыемства ў рэгіёне зафіксавана 59 парушэнняў, здзейсненых вадзіцелямі мототранспарту. З іх 3 не мелі вадзіцельскага пасведчання адпаведнай катэгорыі.